Вітаю сябры, вы на канале Відзік, каля мікрафона Рудзі, значыць час для гульнявых навін. У відэа цэлых два крутых беларускіх праекты, пра якія вы не чулі, а таксама бліц навіны пра нашых распрацоўшчыкаў іншых гульняў. Цікавыя сусветныя анонсы на прэзентацыі Sony і нечаканыя пераносы. Перад пачаткам праверце падпіску на канал ці націснулі на лайк, ну і вядома, абавязкова даглядзіце ролик до конца, а я распавяду і пакажу вам штосьці цікавае. Адзін з новых беларускіх праектаў у распрацоўцы, пра які вы хутчэй усяго не чулі, Мінск. У мінулым гульня ад самотнага інды-распрацоўшчыка мела назву Epic's Refuge, але аўтар вырашыў змяніць яе. Зараз гаворкая абрэвіатура ў сабе нясе Modular Integrated Networked Systems Kinetics, што коратка і чытаецца як Мінск. Гэта прыгодніцкая гульня ў жанры survival horror ад трэцяй асобы, дзеянне якой разгортваецца ў змрочным постапакаліптычным свеце, дзе муціраваўшы вірус раслін стаў прычынай вялікай бяды. Гулец кіруе роботам, які з'яўляецца апошняй надзеяй на выжыванне свайго стваральніка. З моцным акцэнтам на апавяданне гэта гульня паглыбляе геймера ў захапляльны сюжэт, які абяцае напружанне, небяспеку і эмацыйную глыбіню. У гэтым свеце, ахутаным таксічным туманам, некалі квітнеючыя гарады ператварыліся ў спустошаныя і небяспечныя руіны. Самотны ацалелы былы інжынер зладзіў прытулак і, выкарыстоўваючы свае навыкі і веды, стварыў механічнага памочніка са старога будаўнічага робота, перапрацаваўшы яго для выканання задач па выжыванні. Аднойчы Б3 сустракае іншую змененую мадэль хатняга робота нейкай дзяўчыны-біёлага. Праз сваіх роботаў яны пачынаюць зносіны і ставяць мэту разам знайсці спосаб выратаваць свет, ну ці мінімум сябе. Задача гульца даследаваць небяспечныя тэрыторыі, вырашаць галаваломкі, змагацца з мутантамі і варожымі роботамі, каб выратаваць свайго стваральніка і знайсці спосаб сустрэцца з іншым ацалелым. Паміж чалавекам і роботам ёсць сістэма ўзаемадзеяння. Чалавек дасылае паведамленні, дапамагаючы роботу, то бок гульцу, арыентавацца ў выкананні задач. Гульня ўключае даследаванне лакацый, баявыя сутыкненні і кіраванне рэсурсамі. Мы ўмеем скакаць, прыгінацца, карэскацца на высокія паверхні і перасоўвацца па іх. Высокаякасная графіка 5-га Unreal і гук паглыбляюць гульца ў атмасферу разбуранага свету з дэталізаванымі гарадскімі краявідамі і напружанай музыкай. Усе нашы рашэнні ўплываюць на развіццё сюжэта, прапаноўваючы разнастайнасць канцовак гульні. Некаторыя гарадскія пейзажы могуць нагадваць сапраўдны горад Мінск, са слоў аўтара. Гульню ўжо можна дадаць сабе ў жаданае ў Steam, таксама там жа запісацца на плей-тэст, які, наколькі можна зразумець, распачаўся 7 лютага. Дата рэліза невядома, але ў гульні, што вельмі важна, будзе даступна беларуская лакалізацыя тэкстаў. Спасылка на старонку ў Steam будзе ў замацаваным каментарыі. На гэтым спіс невядомых, але вартых вашай увагі беларускіх праектаў не заканчваецца. 22 Studio – гэта незалежная гульнявая каманда з беларускімі каранямі, якая зараз базуецца ў Польшчы. Студыя складаецца з людзей, што маюць досвед працы ў гульнявой індустрыі, а таксама ў сферы маркетынгу і дызайну. З канца 2024-го засяродзіліся на рабоце над праектам «Багна». Гэта гульня ад трэцяй асобы, што падмацавана сюжэтна і геймплейна. Назва намякае на лакацыю, дзе будзе разгортвацца частка сюжэта, а таксама ўвасабляе метафору паступовага зацягвання галоўнага героя ў таямніцы мястэчка, дзе ён выпадкова апынецца. Багна – гэта падарожжа па ўжо калісьці знаёмых месцах, якія адкрываюцца з іншага боку і прыносяць прадчуванне неўнікнёнай бяды. Праект знаходзіцца на ранняй стадыі прадпрадакшана, у дадзены момант вядзецца праца над канцэптуалізацыяй персанажаў і стварэннем унікальнага дызайну і стылю, які аб'яднае ў гульнявым хорары, сучасны сеттынг і народны каларыт Беларусі. Адначасова з гэтым пачынаецца праца над тызерам гульні, які па планах павінен выйсці напрыканцы гэтага года. Сюжэт распрацоўваецца на 2 мовах – беларускай і англійскай. Агучка запланавана як мінімум на гэтых жа мовах. Будзем разам сачыць за развіццём праекта, спасылка на распрацоўшчыка ў Twitter у замацаваным каментарыі. Перад сусветнымі трэйлерамі яшчэ невялікі бліц навін нашай гульнявой распрацоўкі. Імаверна, што беларускі кіберпанкавы даўгабут Replaced зноў пераехаў на год наперад. Ужо які раз распрацоўшчык пераносіць дату рэліза, і цяпер праз фінансавую справаздачу лічбачкі ў графе «Перыяд» выглядаюць кепска – 2026. А вось беларуская Tales of Meadows, хоць і з малай веры супольнасцю ў рэліз, рыхтуецца паказаць цэлы сінематык 1 сакавіка, падражніўшы падпісчыкаў у соцсетках кадрам з гэтага самага відэа. Паглядзім, што пакажуць у трэйлеры прыгоды пра турускае княства разам у гульнявых навінах на канале Відзік, так што падпісвайцеся і будзем сачыць разам.
Выйшлі першыя агляды Elden Ring Night Rain, а таксама трэйлер з датай рэліза. Адначасова з анонсам з'явіліся папярэднія агляды кааператыўны экшн-РПГ. Па словах аглядальнікаў, Night Rain прапануе унікальны погляд на Elden Ring, прытрымліваючыся асноўнай формулы From Software. Гульня прапануе займальныя бітвы са складанымі босамі, дынамічны геймплей з пашыранымі тактычнымі магчымасцямі і разнастайнасць класаў, якая дадае ў геймплей больш глыбіні. Night Rain стала больш дынамічнай у параўнанні з Elden Ring. З'явіліся роуглайк механікі, якія падахвочваюць гульцоў хутка адаптавацца пад зменлівую сітуацыю і кожны раз па-іншаму паляпшаць сваіх персанажаў. Гэта надае высокую паўторную гулябельнасць. Часам адбываюцца пацешныя або нават камічныя моманты, што таксама дадае разнастайнасць і робіць геймплей незвычайным для серыі. Напрыклад, босы таксама будуць з'яўляцца ў нечаканых месцах і ў самы нязручны час. Гульню можна прайсці ў адзіночку, але гэта значна складаней, чым у групе, адзначыў аўтар выдання Games.Radar. Яшчэ адным мінусам аглядальнік назваў тое, што некаторая здабыча можа быць зусім бескарыснай, і гэта расчароўвае. Імаверна, што ў будучыні распрацоўшчыкі ўнясуць змены. Журналісты назвалі Night Rain вельмі напружанай гульнёй. Калі надыходзіць ноч, неабходна дабрацца да бяспечнай зоны альбо пазмагацца з асабліва жорсткімі босамі. Аўтары папярэдніх аглядаў сышліся ў меркаванні, што механікі роуглайка і каралеўскай бітвы ідэальна падышлі да асноўнай формулы Elden Ring. У выніку аб'яднання гэтых сістэм атрымалася адначасова добра знаёмая, але цалкам унікальная гульня. У выданні Polygon падсумавалі, што Night Rain дакладна спадабаецца фанатам серыі, якія правядуць у гульні не адну сотню гадзін. Праўда, некаторыя журналісты адзначылі, што ў абмежаванай папярэдняй версіі было не так шмат контенту. Elden Ring Night Rain выходзіць 30 мая 2025 года на ПК і кансолях. У Беларусі даступна за $26, іншыя рэгіёны 40 евро, 170 злотых і 1200 грыўняў. Студыя Housemarque, вядомая крутым роуглайк экшенам Returnal, прадставіла сваю наступную гульню, якая атрымала назву Seras. Дзеянне разгортваецца на планеце Каркоса, якая знаходзіцца пад пагрозай злавеснага зацьмення. Гульцы возьмуць на сябе ролю Арджуна Девраджа, магутнага салтары паляўнічага, які шукае адказы на закінутай калоніі за межамі свету. Seras прапануе гульцам сістэму пастаяннага прагрэсу, дзе кожная смерць змяняе свет, забяспечваючы новыя паляпшэнні для пераадолення праблем. У студыі назвалі гульню эвалюцыяй сваіх праектаў. Вядома, не Returnal 2, але гэта мы таксама чакаем. Праўда, гульня будзе эксклюзівам для PlayStation у 2026, так што ДПК добра, калі дабярэцца ў 2027, у лепшым выпадку. Быў прадстаўлены рэмайстер Days Gone, чуткі пра які ходзяць ужо некалькі месяцаў. У гульні таксама будуць паляпшэнні для про-версіі кансолі PlayStation. Прыгодніцкі экшен атрымае абноўленую графіку, у тым ліку павялічаную далёкасць прамалёўкі, больш якасныя цені і асвятлення. Распрацоўшчыкі з Climax Studios таксама дададуць пашыраны фотамод з дадатковымі магчымасцямі і падтрымку VRR для адпаведных дысплеяў. У рэмайстры з'явіцца аркадны рэжым выжывання, у якім геймерам трэба будзе змагацца з ордамі мутантаў і іншых праціўнікаў. Спідран рэжым і рэжым перманентнай смерці ў сюжэтнай кампаніі. Гэтыя паляпшэнні выпусцяць для ПК-версіі экшн-адвенчуры ў якасці платнага DLC за $10. Рэліз абноўленай Days Gone адбудзецца 25 красавіка, за дзень да 6-й гадавіны арыгінала. Сама жа гульня даступна ў Беларусі. Студыя Build a Rocket Boy падзялілася геймплейным трэйлерам свайго будучага трылера Mind's Eye. Галоўным героем гульні выступіць Джейкаб Дыас, былы вайсковец з таямнічым імплантам, у якога пра мінулае засталіся толькі абрывачныя ўспаміны. Пратаганісту трэба будзе высветліць, што з ім здарылася, а для гэтага мусіць выканаць шэраг няпростых сакрэтных заданняў. Дзеянне Mind's Eye разгорнецца ў ЗША ў недалёкай будучыні. Па словах распрацоўшчыкаў, гульцы апынуцца ў небяспечным свеце штучнага інтэлекту, тэхналагічных эксперыментаў, карпаратыўнага шпіянажу, палітычнай карупцыі і беззаконня вайскоўцаў. Абяцаюць галавакружны сюжэт, наватарскую баявую сістэму, захапляльныя пагоні і кінематаграфічныя застаўкі. Рэліз Mind's Eye адбудзецца летам 2025 года на ПК і кансолях. Старонка Steam даступна ў Беларусі. І зноў распрацоўшчыкі з Gearbox дэманструюць нарэзку перастрэлак з Borderlands 4. У гэты раз яны назвалі дакладную дату рэліза і паведамілі, што вясной будзе асобная прэзентацыя, прысвечаная раскрыццю дадатковых падрабязнасцяў 4-й барды. Гульня выйдзе 23 верасня на ПК і кансолях. У Беларусі недаступна.
Быў прадстаўлены геймплейны трэйлер шутера Metal Eden ад студыі Reason Games, вядомы па экшне Руіна. Metal Eden упершыню анансавалі пад кодавай назвай Final Form у 2021. Затым на пачатку 24-го ў студыі прайшлі буйныя скарачэнні, але працу над гульнёй працягнулі. Па сюжэце баявы андроід Аска адпраўляецца ў маналітны арбітальны горад, які парыць над паверхняй планеты. Калісьці ён быў новай надзеяй для чалавецтва, а цяпер стаў смяротнай пасткай. Магчыма, што падзеі гульні разгортваюцца ў сусвеце Руіна, але пакуль пацверджанняў няма. Гераіня ўмее рабіць рыўкі, выкарыстоўваць гравітацыйны круг, парыць у паветры, а таксама бегаць па сценах і ператварацца ў браніраваны шар, каб тараніць ворагаў і асяроддзя. Навукова-фантастычны шутер ад першай асобы выходзіць на ПК і кансолях 6 мая. Старонка Steam даступна ў Беларусі. Польскі праект The Altus пра клонаў касманаўта, што захрэс на далёкай планеце, зноў заатрымліваецца. Гульня павінна была стартаваць яшчэ ў 2024, аднак у кастрычніку 11-біт Studios перанесла рэліз на першы квартал 25-го. І зноў пераезд, каманда бярэ дадатковы час да апошняга квартала бягучага года. Па словах распрацоўшчыкаў, яны маюць намер адшліфаваць праект і пераканацца ў тым, што усе яго элементы адпавядаюць высокім стандартам якасці. Плюс да ўсяго калектыў украніць нейкія паляпшэнні, якія зробяць гульню яшчэ цікавей. Калі верыць аўтарам, праект будзе генерировать запамінальныя сітуацыі. Для гэтага 11-біт Studios стварыла прасунутую сістэму эмоцый. Кожны клон па-свойму рэагуе на тое, што адбываецца, і ўзаемадзейнічае з таварышамі па няшчасці. Адпаведна, да кожнага персанажа трэба адшукаць індывідуальны падыход. The Altus выйдзе на ПК і кансолях і трапіць у падпіску Game Pass. Даступна ў Беларусі. Перайдзем да рэліза бліжэйшых дзён, а дакладней сённяшняга выходзіць рэмайстер 4-й, 5-й і 6-й часткі прыгод Tomb Raider. У навінцы абноўлена графіка, можна пераключыцца і на класічны рэжым з нізкапалігоннымі мадэлямі. Заяўлены дзве схемы кіравання, таксама набор з 150 дасягненняў. Вернуць і запланаваныя моманты, якія так і не дадалі калісьці ў арыгінал. Напрыклад, у Tomb Raider The Angel of Darkness з'явіцца стральба з-за кутоў і поўзання. Лара зможа прадаваць у ламбардзе знойдзенай каштоўнасці, а пералік рэплік іх запісаў у журнале будзе істотна пашыраны. Будзе даступна на ПК і кансолях, у тым ліку ў Беларусі за $13. Іншыя рэгіёны 26 евро, 125 злотых, 540 грыўняў. На гэтым на сёння ўсё. Дзякую за прагляд і праведзены, спадзяюся, добры час. Ад усяго сэрца дзякую спонсарам з Patreon канала Рудзі. Вы дапамагаеце ладзіць усё своечасова, развіваць беларускі геймінг, 2 гульнявых канала і ўласны сайт. А за гэта атрымліваеце ранні доступ да відэа на канале Рудзі, да гульнявых навін на канале Відзік і дадатковыя матэрыялы. Ну і запісвайце сваё імя ў гісторыю гэтых праектаў. Усім дзякуй і да новых сустрэч.